Так, у новым фільме Нолана «Адысея» вам паказваюць антычных грэкаў. Гэта поўная ганьба. І ў апошнія гады ёсць такая тэндэнцыя ў гістарычным кіно пра антычнасць, асабліва пра сярэднявечча, што паказваюць людзей у такіх шэрых, чорных строях, нібы яны нейкія жабракі заўжды былі. Ну і падаюць гэта вам як нейкі рэалізм. Ну а на самой справе гэта не рэалізм ніякі, гэта проста чарнуха. На самой справе людзі ў гісторыі яны заўжды дужа любілі яркія колеры. Слава богу, мінімалізм вынайшлі адносна нядаўна. Людзі дужа любілі яркія колеры, фанабэрыста так апранацца. Вось вам прыклад рыцара ў такім паўсюдзённым строі 12 стагоддзя і рыцара ўжо 14 стагоддзя. Паглядзіце на тое, якія яркія фарбы. На чым яно заснаванае? Яно заснаванае на вось такіх гравюрах, сведчаннях археалагічных. Ну, або ёсць прыклад гравюры вось гэтай 15 стагоддзя, гэта герцаг Бургунды. Морды такія кіслыя тут, але вы можаце пабачыць, што тут увогуле у адзежу, у вопратку ад чалавека ўшытае золата. Бо ну, асабліва багатыя людзі сярэднявечча, яны дужа любілі ўшываць увогуле золата ў сваю вопратку. Ну, вы можаце падумаць, што так апраналіся толькі арыстакраты нейкія, але не. Вось прыклад сялянаў. І гэта прыгонныя сяляне, яны такія сумнаватыя, вядома, але паглядзіце на колеры. Тут і чырвоны нават, зялёны. Гэта, ну, людзі такія бяспраўныя адносна, але можаце паглядзець, што, ну, нават яны не выглядалі як нейкая шэрая маса. Вядома, іхнія матэрыялы, яны былі таннейшыя, колеры, таксама яны былі значна менш насычаныя ў іх вопратцы. Часам простыя людзі, яны запускалі найбольш крыклівыя моды. Вось вам прыклад ланскнехта 16 стагоддзя. Гэта строй заснаваны на гравюры, дарэчы, не найбольш фанабэрысты, які вы можаце знайсці. У такім шмоте гэтыя хлопцы ў 16 стагоддзе тэрарызавалі, ну, усю Еўропу. І, дарэчы, надыхаўся гэтым іхнім стылем ангельскі кароль Генрых. Найбольш парадаксальны момант ён у тым, што гэтыя старыя фільмы пра сярэднявечча такіх 50-х гадоў, нібыта больш казачныя, яны значна больш на самой справе адпавядаюць гістарычнай рэчаіснасці. Вось вам прыклады строяў з Айвенга і Квенцін Дорвард. Гэта адпаведна стагоддзя 15. Ранішняя мода на такое шэрае сярэднявечча або будзе-якія гістарычныя сеттынгі, яна звязаная перш за ўсё з гульнёй тронаў. Там ніколі не прэтэндавалі на гістарычнасць, але прадзюсары яны проста глядзяць на найбольш паспяховыя прыклады. Там антураж больш-менш гістарычны такі, і яны думаюць, што добра, мы будзем пхаць гэта паўсюль, бо гэта тое, як людзі хочуць гэта бачыць. У выніку мы бачым у сучасных фільмах такіх каралёў, якія выглядаюць значна горш, чым тыя ж сяляне сапраўды выглядалі ў гэтым сярэднявеччы бядовым. І адлюстраванне гісторыі ў кіно, ў серыялах, яно на самой справе значна больш кажа пра наш час, чым яно кажа пра тое, як яно на самой справе было. Підпісвайцеся на гэты канал, калі хочаце бачыць больш фактаў пра гісторыю без лухты.